Аперация «Пробирка». Увосень 2024 года испанские правоохранители поведомили, что выкрыли канал поставок у Россию химичных рэчываў, забороненных до экспорту санкциями Евразвязу. Подозренная операция компании громадянаў российского походжання. У ходе сумесной операции испанской полиции и податковой агенции у межземноморском порте Барселоны был перахопленный контейнер с 13 тысяч килограммами химичной продукции, призначенной для России. У Нацполіцыі Іспаніі выказалі здагадку. Рэчыва, якое пастаўлялася, магло быць прекурсорам для вырабу хімічнай зброі. А журналісты Радыё Свабода, што яно падыходзіць для вытворчасці міжкантынентальных балістычных ракетаў, а таксама акумулятараў для лашаріка, звышсакрэтнай расійскай падводнай лодкі. Мы ў БРЦ вырашылі разабрацца, хто, каму і навошта адпраўляў хімікаты. І знайшлі ў ланцужку паставак беларускі след. Кампанію, звязаную адразу з 3 гаманцамі Александра Лукашэнкі. Новае расследаванне журналісты БРЦ падрыхтавалі сумесна з выданнямі All Eyes on Wagner, важныя історыі, слідства Інфа і OCCRP пры падтрымцы кіберпартызанаў. Я Алёна Чарняўская. Пачынаем. Мы пачалі з таго, што уважліва вывучылі відэа, апублікаваныя іспанскімі праваахоўнікамі. На ім бачна, што арыштаваная партыя хімікатаў расфасаваная ў металічныя бочкі. На іх этыкеткі з надпісам NMP. NMP – гэта скарочаная назва N-метыл-2-пералідону, моцнага бясколернага растваральніку. Паводле загадчыка кафедры арганічнай хіміі Львоўскага універсітэту Мікалая Абушака, NMP мае вельмі широкі спектр використання. Цей розчинник, він має, мабуть, найширше застосування з того переліку, який у вас є. Його використовують в нафтохімічній, полімерній, акумуляторній промисловості. Звичайно, практично всі вони можуть бути використані і для військових цілей. Тобто, по суті, їх можна віднести до матеріалів подвійного використання. А паводле експерта по хімічнай зброі Дэна Кашеты, NMP не з'яўляецца непасрэдным кампанентам баявых атрутных рэчываў, але можа ўжывацца для стварэння наначасцінак, напрыклад, для мажлівага выкарыстоўвання навічка ў замаху на Алексея Навальнага. Рэчыва выкарыстоўваецца як у мірных мэтах, для растварэння фарбавальнікаў, ачысткі праваднікоў у электроніцы, апрацоўвання тканінаў, так і ў ваенных, для вайсковых акумулятараў высокай ёмістасці, стварэння хімічнай зброі і, напрыклад, кеўлару, валакна з якога шыюць вайсковую форму. То бок сказаць, што калі хтосьці набывае NMP, то гэта дакладна для вытворчасці хімічнай зброі нельга. Іспанская паліцыя арыштавала бочкі з NMP, таму што увозіць яго з Еўразвязу на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі забаронена. Яшчэ ў красавіку 2022 года Еўразвяз унёс рэчыва ў спіс тавараў, які прадаваць у РФ нельга. Ужесточить штрафные меры Брюссель решил после 3 апреля, когда весь мир обошли шокирующие кадры из Бучи, пригорода Киева. Так вось, паводле звестак крыніцу сферы бяспекі, аб'ёмы канфіскаванага ў Барселоне NMP з'яўляюцца незвычайна буйнымі. А падазраванымі ў справе праходзяць 9 чалавек. Сярод іх расіяне і чальцы адной сям'і – Марыя, Вячеслав і Ірына Алейнікаў. У Барселоне яны адкрылі рэстаран «Кавіна», у якім прапаноўвалі наведнікам віно і тапас. Папулярныя іспанскія закускі накшталт аліваў, хамону, сыру і гарачых страваў на адзін укус. Пазней запусцілі сетку вінных бараў і ў Маскве. Высветлілася, што апроч гастраноміі яны займаліся яшчэ і пастаўкамі забароненых хімікатаў у Расею. Але ці планавалі адпраўлены з Іспаніі NMP выкарыстоўваць у Расеі ў ваенных мэтах? І што можа на гэта паказваць? Адказы на гэтае пытанне будуць крыху пазней. Зараз жа давайце разбярэмся з тым, якія кампаніі былі задзейнічаныя ў пастаўках, як гэта працавала ва ўмовах санкцыйных забаронаў і прычым тут гаманцы Александра Лукашэнкі. Згодна з інфармацыяй, якую нашыя партнёры з OCCRP атрымалі ад крыніцы ў іспанскай паліцыі і з дадзеных аб пастаўках высветлілі, што іспанскія кампаніі, звязаныя з сям'ёй Алейнікавых, адпраўлялі NMP ў Расію праз падстаўныя фірмы.
Канчатковым же атрымальнікам хімікатаў была маскоўская кампанія «Катроса Реактив», звязаная з уладальнікамі іспанскай «Катросы». Паводле звестак расійскай мытні, у 2023 годзе, ужо пасля ўвядзення забароны на экспарт рэчыва ў Расею, на адрас расійскага ўдзельніка ланцужка ТАА «Катроса Реактив» поступила каля 16 тоннаў N-метыл-2-пералідону. У 2024 годзе кампанія атрымала яшчэ болей за 21 тонну хімічнага рэчыва па тым жа таварным кодам, але ўжо без пазначэння назвы тавару. З гэтай 21 тонны 16 прыйшло ад іспанскай кампаніі «Комплексы Санко СЛ». Яна звязаная з уладальнікамі «Катросы», належыць Марыі Алейнікавай, саўладальніцы іспанскай і расійскай «Катросы», а кіруецца ейнымі дзецьмі Вячаславам і Ірынай Алейнікавымі. Яшчэ 5 тонн у 2024 даставіла беларуская фірма «Влате Лагістык». Годам раней, у 2023 «Влате Лагістык» адказвала за перавозку практычна ўсяго аб'ёму ННП расійскай «Катросы». Што мы ведаем пра беларускую «Влате Лагістык»? З траўня 2017 года па снежань 20-го яе адзіным уладальнікам была кампанія «Бремена Груп». І гэта тая самая «Бремена Груп», якая атрымлівала смачныя ўчасткі на будаўніцтва мытна-лагістычных цэнтраў наўпрост на галоўных грузавых памежных пераходах Беларусі у Бераставіцы і Брузгах. Тая самая «Бремена Груп», назву якой меды расшыфроўвалі як месца нараджэння ці пражывання трох гаманцоў Александра Лукашэнкі: Александра Зайцева, Алексея Алексіна і Мікалая Вараб'я. Першыя тры літары ў назве Брэмена гэта вытворныя ад Брэсцкай вобласці, дзе нарадзіўся Александр Зайцев. Мі значыць Мінск, гэта месца жыхарства другога саўладальніка кампаніі Алексея Алексіна. А на гэта ад Новаполацку. Там пачынаў свой бізнес трэці партнёр Мікалай Варабей. У 2020-м, хоць «Бремена Груп» і пачала валодаць група непублічных фізічных асобаў, але квоты Зайцева, Алексіна і Вараб'я захаваліся. Сузаснавальнікі аказаліся звязанымі з бізнесоўцамі. А летам 2021 года «Бремена Груп» трапіла пад заходнія санкцыі праз набліжанасць яе бізнесу да Александра Лукашэнкі. Сама «Влате Лагістык» фігуравала як мінімум у 3 расследаваннях БРЦ, якія тычацца сумнеўных схемаў алігархаў і абыходу санкцыяў. А яшчэ кампанія супрацоўнічала з беларускімі дзяржорганамі. Напрыклад, дарыла дроны Міністэрству ўнутраных справаў у 2021 годзе. По просьбе самого Карпенкова «Влате Лагістик» были приобретены 18 квадрокоптеров и сопутствующее оборудование к ним на сумму порядка 212 тысяч рублей. Але вернемся да ННП. Паводле атрыманых нами мытных звестак, «Влате Лагістык» пастаўляла гэты хімрэактыў на даручэнне кыргызстанскай НК «Мурас» і армянскай «Авинекс». Абедзве кампаніі з'явіліся ўжо пасля пачатку паўнамаштабнай вайны і ўвядзення санкцыяў супраць Расіі. Першая была зарэгістраваная ў лютым 23 года, другая ў сакавіку 22. У мытных дэкларацыях краіны, якая гандлюе, пазначаліся адпаведна Кыргызстан і Арменія. Але краінай адпраўлення значылася Беларусь. Падобна, што падсанкцыйны хімікат фармальна прызначаўся для Кыргызстану і Арменіі, але фактычна, заехаўшы ў Беларусь, ён перанакіроўваўся наўпрост у Расею. Пра гэта сведчаць і звесткі іспанскай паліцыі. У лютым гэтага года яна паведаміла, што менавіта падстаўныя кампаніі з Кыргызстану і Арменіі выкарыстоўваліся для перапраўкі хімрэактываў рэальнаму канчатковаму спажыўцу ў Маскве. НМП далёка не адзіны тавар, які «Влате Лагістык» пастаўляла ў Расею у абыход санкцыяў па аналагічнай схеме. Напрыклад, на даручэнне ўсё той же НК «Мурас» «Влате Лагістык» у 2024 годзе паставіла ў Расею мадыфікаваныя крухмалы з Аўстрыі, іх выкарыстоўваюць у будаўнічых сумесях, на сумму 311 тысячаў долараў. Гэтыя рэчывы Еўразвяз забараніў экспартаваць у Расею ў лютым 23 года. Яшчэ адна схема, якую нам атрымалася раскрыць, выглядала наступным чынам. «Влате Лагістык» везла пагрузчыкі французскага вытворцы «Маніту» праз Беларусь нібыта ў Казахстан, тамтэйшай кампаніі ТАА «Аграноміка». Але «Аграноміка» змяніла месца прызначэння тавару і даручыла «Влате Лагістык» перанакіраваць іх у Бранскую вобласць Расеі. Па супадзенні казахстанская кампанія была створаная толькі ў красавіку 22 года, праз месяц пасля таго, як Еўразвяз забараніў экспарт пагрузчыкаў у Беларусь. А расійская кампанія «Технодом», канчатковы атрымальнік тавару праз казахстанскую пракладку, працягвае называць сябе найбуйнейшым пастаўшчыком імпартнай тэхнікі сусветных брэндаў у Расіі на сваёй старонцы ў ВК. Агулам беларуская «Влате Лагістык» паставіла па гэтай схеме «Технодому» пагрузчыкаў на сумму каля 1 мільёну 800 тысяч долараў. Яшчэ адзін прыклад спрыту «Влате Лагістык» у абыходзе
абыходзе санкцыяў цяжкавікі Volvo са Швецыі і DAF Нідерландаў. Насуперак санкцыям влада даставіла іх у расійскі Бранск на суму амаль 196 тысячаў долараў. Тут схема дзейнічала не праз Казахстан, а праз Арменію. Фірмай-адпраўніком у дэкларацыях, якія трапілі ў распараджэнне нашай рэдакцыі, пазначаная армянская ТА-транспартёр. Але такой фірмы ў Арменіі нам знайсці не ўдалося. Іншымі словамі, падобна, што дзеля таго, каб даставіць забаронены тавар з еўразвязу ў Расею, Влад Лагістык у якасці фармальнага атрымальніка магла пазначыць армянскую фірму, якой нават не існуе. Усяго ў 23-24 годах, паводле нашых падлікаў, праз Влад Лагістык на даручэнне армянскіх, кыргызстанскіх і казахскіх кампаніяў у Расею паставілі падсанкцыйных тавараў на больш чым 15 мільёнаў долараў. Подвядзем прамежкавы вынік. У восень 2024 года іспанскія праваахоўнікі паведамілі, што выкрылі канал паставак у Расею хімікатаў, забароненых да экспарту санкцыямі еўразвязу, і якія маглі выкарыстоўвацца, сярод іншага, для стварэння хімічнай зброі. Фірмы-адпраўнікі з Іспаніі аказаліся непасрэдна звязанымі з фірмай-атрымальнікам у Расеі. Гэта чальцы адной сям'і. А большасць паставак праходзіла праз падсанкцыйную беларускую кампанію Влад Лагістык, звязаную з Зайцевым, Алексіным і Вараб'ём. Яна пастаўляла ў Расею і іншыя падсанкцыйныя тавары, выкарыстоўваючы кампаніі з краінаў ЕАЭС на суму 15 мільёнаў долараў. Напрыканцы мінулага года Влад Лагістык трапіла пад санкцыі еўразвязу і ЗША. Але наўрад ці можна сцвярджаць, што такая схема больш не будзе выкарыстоўвацца іншымі, у тым ліку зноў зарэгістраванымі кампаніямі ў Беларусі, Казахстане, Арменіі або Кыргызстане. Ну а цяпер пра тое, куды ж магло трапіць НМП. Рэчыва, з дапамогай якога можна і фарбавальнік растварыць, і хімзброю стварыць. Агулам, паводле звестак, якія мы маем, Влад Лагістык паставіла катросы каля 15 тоннаў N-метыл-2-пералідону на суму прыкладна 330 тысячаў долараў. А паводле таварнага коду, у які ўваходзіць НМП, у 23-24 годах ёй было пастаўлена 74 тонны на прыблізна 800 тысячаў долараў. Пры гэтым мы не можам сцвярджаць, што ўвесь гэты аб'ём складаў менавіта НМП, бо пад гэты код могуць падпадаць і іншыя хімічныя рэчывы. Апроч таго, нашыя дадзеныя аб аб'ёмах і кошце паставак могуць быць няпоўнымі. Паводле звестак банкаўскіх аперацыяў, у 23-24 годах Катроса паставіла НМП прыкладна на 1 мільён 300 тысяч долараў фармацэўтычнай кампаніі Сотекс і маскоўскаму эндакрыннаму заводу. Аднак у дакументах пазначаныя толькі суму годаў, але не маса хімікату. Таму, на жаль, мы не можам дакладна вызначыць, колькі тонаў НМП фактычна было прададзена фармкампаніям. Аднак, улічваючы, што сума паставак Катросы паводле банкаўскіх звестак перавышае суму закупак, падобна кампанія прадавала рэчыва па значна больш высокім кошце, або мела яго больш, чым нам вядома, і, магчыма, рэалізавала ім не ўвесь атрыманы аб'ём. У спісе кліентаў Катросы таксама ёсць арганізацыі, у звестках банкаўскіх аперацыяў, з якімі не пазначана, якія менавіта рэактывы пастаўляліся. Сярод іх 18-й цэнтральна-навуковы даследчы інстытут, які звязаны з ваеннай выведкай. Навуковы даследчы інстытут прыкладной акустыкі знаходзіцца пад санкцыямі ЗША за закупкі хімікатаў, якія можна выкарыстоўваць для баявых атрутных рэчываў. Ну і вішенька на гэтым жудасным торце. Дзяржаўны навуковы даследчы інстытут арганічнай хіміі і тэхналогіі. Менавіта яго ЗША і еўразвяз называюць распрацоўшчыкам навічка, якім атруцілі расійскага апазіцыйнага палітыка Алексея Навальнага. Гэтым арганізацыям Катроса паставіла ў 22-24 годах рэактываў на суму блізу 65 тысячаў долараў. Важная агаворка. У нас няма доказаў, што гэтыя структуры атрымалі ад Катросы рэактыў менавіта НМП. У плацежных дакументах часта не пазначаная дакладная назва хімікатаў, якія пастаўляюцца, а іх апісанне недастаткова, каб сцвярджаць, што гэта быў менавіта N-метыл-2-пералідон. Але казаць пра тое, што Катроса рэактыў, якая атрымлівала іспанскі НМП, забяспечвае нявызначанымі хімікатамі інстытуты і цэнтры, задзейнічаныя ў вытворчасці хімічнай зброі, можна з упэўненасцю, таму што гэта факт. Другі факт. Дапамагала ёй атрымліваць НМП кампанія, звязаная з тройцай гаманцоў Александра Лукашэнкі. І яшчэ, мы ўжо казалі, што НМП настолькі універсальнае рэчыва, што яго можна выкарыстоўваць у шматлікіх сферах, у тым ліку і для сінтэзу цэлага шэрагу небяспечных рэчываў. Паводле загадчыка кафедры Львоўскага універсітэту Мікалая Бушака,
N-метил-2-піралідон можна використовувати для атрымання атрутных рэчываў для гранатаў К-51 і РВГО. Іх выкарыстоўванне забароненае міжнароднымі канвенцыямі, але тым не менш расійскае войска ўжывае іх у вайне супраць Украіны. Всього з початку повномасштабного військового вторгнення на територію України з боку Російської Федерації підрозділами радіаційної, хімічної, біологічної розвідки, в тому числі командування Сил підтримки Збройних сил України, було зафіксовано понад 4800 випадків застосування небезпечних хімічних речовин, в тому числі сльозогінних газів, так званих CS та CN, які зазвичай використовуються підрозділами безпеки. Однак використання таких засобів під час ведення бойових дій проти особового складу підрозділів Сил оборони, в нашому випадку України, є порушенням міжнародного права, права ведення війни. Ці гранати відрізняються тим, що вони б'ють одразу по здоров'ю. І окрім того, що піхотинцю, тій людині, яка знаходиться в укритті, їй треба покинути місце, де вона знаходиться, вона швидше за все, побувши там буквально пару хвилин в цьому приміщенні, його покинувши, на вулиці виявиться небоєздатною, будучи навіть з автоматом. Там такий сморід, воно просто пече, ріже тебе очі, і ти не можеш там просто знаходитись. Багато моїх товаришів постраждало від цього газу, але добре, що була підтримка там з неба, дрони наші перебили штурмуючих росіян. У верасні 24 года влада лагістык трапіла пад санкцыі США, а ў снежні еўразвязу. І у вас можа скласціся ўражанне, што гэты канал паставак у Расію забароненых тавараў перакрыты. Але ў гэтым расследаванні мы вымушаныя выкарыстоўваць ход «Evil never dies». Папулярны прыём у фільмах і кнігах, калі можа падацца, што героі адолелі зло, але ў апошняй сцэне яно праяўляецца ў іншай форме. З 2019 года у влады лагістык працуе нейкая Ганна Елпаева. Адначасова ёй належыць кампанія «Гандлёвы дом Экспортгандаль». Да яе экспортгандлем валодаў Яўген Крахоцін. Па сумяшчальніцтве ён некаторы час быў саўладальнікам і влады лагістык. А да Крахоціна экспортгандлем непасрэдна валодаў сам Александр Зайцаў, былы памочнік Віктара Лукашэнкі. З 2015 па 2017 год ён таксама быў саўладальнікам влады лагістык асабіста, а потым, як мы паказалі ў нашых папярэдніх расследаваннях, праз падстаўных асобаў. Дык вось, гэты гандлёвы дом «Экспортгандаль» пастаўляе РФ тавары і тэхналогіі, забароненыя для ўвозу пасля паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. Напрыклад, у лістападзе мінулага года мы распавялі, як кампанія забяспечвае Расію мікрасхемамі. По нашим подсчетам, торговый дом «Экспорторг» поставил в Россию не менее 825 микросхем американского и европейского производства. А закупает эти микрочипы торговый дом «Экспорторг», например, в Турции. У перыяд з лютага 22 до жніўня 24 кампанія поставила ў Расію амерыканскіх тавараў, якія падпадаюць пад экспартныя абмежаванні США, на суму больш за 450 тысячаў долараў. А менавіта працэсары для кампутараў, мікрасхемы, розныя тэлекамунікацыйныя абсталяванні, аўтазапчасткі і іншае. Пры гэтым экспортгандаль да гэтага часу не трапіў у санкцыйныя спісы ані еўразвязу, ані США. А значыць, ён можа карыстацца паслугамі замежных транспартных кампаніяў і банкаў, нягледзячы на забарону на пастаўкі асобных тавараў у Расію, уключаючы кампаненты, якія выкарыстоўваюцца ў вытворчасці зброі. Дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Калі хочаце даведацца аб іншых злоўжываннях улады, падпісвайцеся на наш канал. Канешне, толькі калі гэта для вас бяспечна. А нашых патронаў запрашаем абмеркаваць гэтае і наступныя расследаванні з ягонымі аўтарамі на стрыме і паразмаўляць на тэмы, звязаныя з нашай дзейнасцю, якія вас цікавяць. Калі вы яшчэ не з'яўляецеся патронам, вы можете падпісацца на Patreon па спасылцы вось тут. Да пабачэння!